Прыбыткі беларускіх заводаў асядаюць у Эміратах, а набліжаныя Лукашэнкі здабываюць золата ў Афрыцы. Маштабнае расследаванне Pandora Papers пралівае святло на цёмныя схемы дзечаў рэжыму, але заклікаць да санкцыяў супраць іх цяпер амаль што злачынства. Палата прадстаўнікоў аднагалосна прыняла законапраект, паводле якога грамадзяніна за заклік да санкцыяў могуць адправіць за краты нават на 12 гадоў. Таксама прызначаныя дэпутаты вырашылі не праводзіць у наступным годзе мясцовыя выбары. Няўжо гэта страх перад выбаршчыкамі? Разбярэмся з экспертамі. Гэта студыя Белсат. З вамі Вітаўт Ціўчык. Запрашаю. Чыноўнікі непасрэдна самі ўжо заняліся бізнесам, прыкарытным бізнесам, схемамі з прыкметамі карупцыі, прычым найвышэйшыя чыноўнікі і непасрэдна самі праз сваіх сваякоў. Якобы должно работать в пользу белорусских людей, в пользу экономики Беларуси, а так в истине работает в пользу кого-то другого. 100% это люди от Александра Лукашенко, альбо тыя, якія кантралююцца гэтай сістэмай. Таму гэта не выбарчая сістэма, гэта просто сістэма абсурда і маразма. С Ильей нормально все. Условия содержания прежде, как и раньше, были ужасные. Ну а так нормально держится. Скандальна вядомая прэс-сакратарка Міністэрства ўнутраных справаў Вольга Чамаданова пакінула сваю пасаду. Цяпер яна працуе ідэолагам. Чамаданова ўзначаліла галоўнае ўпраўленне ідэалагічнай працы па справах моладзі Менгарвыканкаму. Пра змены ў кар'еры Чамаданавай паведамілі ў тэлеграм-канале МУС. Сёння мой першы дзень у новым статусе. З пасады прэс-сакратара МУС Беларусі я перайшла на дзяржаўную службу ў органы выканаўчай улады. Прэс-сакратаром МУС Чамаданова прапрацавала амаль 3 гады. Сярод ейных паведамленняў у тэлеграм-канале МУС паведамлення пра тое, што забіты сілавікамі Александр Тарайкоўскі спрабаваў кінуць у іх выбуховую прыладу. Публікацыя не выдаленая дагэтуль, нягледзячы на распаўсюджанае відэа, на якім выразна відаць, што ў руках Тарайкоўскага нічога не было. Сілавікі высветлілі асобы 200 чалавек, якія пакідалі абразлівыя каментары ў соцсетках адносна гібелі супрацоўніка КДБ толькі за адны сонні. Пра гэта распавёў намеснік міністра ўнутраных справаў Геннадзь Казакевіч. Колькі з гэтых людзей было затрымана, сілавік не ўдакладніў. Мы только за день выявили больше за 200 таких негодников. Больше за то, мы запустили специальный бот, каб громадяне могли такую информацию нам дать. За сотні толькі органы ўнутраных справаў звярнуліся больш за 2000 чалавек, паведаміў Казакевіч. Паводле праваабаронцаў, за 3 дні пасля перастрэлкі ў менскай кватэры затрымалі больш за 100 чалавек у розных гарадах. На некаторых з іх завялі крымінальныя справы за нібыта абразу прадстаўніка ўлады і распальванне сацыяльнай варожасці. Тым часам управа Вярхоўнага камісара Арганізацыі Аб'яднаных Нацыяў у справе правоў чалавека збірае звесткі пра парушэнні і катаванні ў нашай краіне. Да 15 лістапада ёсць магчымасць адправіць анкету ў ААН онлайн. Усе падрабязнасці можна даведацца на нашым сайце belsat.eu. Заходзьце праз яго праз уключаны VPN альбо шукайце спасылкі таксама ў нашым тэлеграм-канале. Падтрымліваў аднадумцаў у судах, фіксаваў правапарушэнні, дапамагаў з прадуктовымі перадачамі затрыманым. За год даслаў больш за 2,5 тысячы рукапісных лістоў ды паштовак палітвязням. Цяпер гомельскі валанцёр Ілля Міронаў і сам апынуўся за кратамі.
Магчымая прычына допісу Facebook, у якім ён паспачуваў родным і блізкім загінулага ў перастрэўцы з супрацоўнікамі КДБ Андрэя Зельцера. Ягоная маці, спадарыня Валянціна, перакананая, што ейны сын нічога кепскага не рабіў и не робить. Мне позвонила адвокат. Сказала, что она посетила Илью, причем ее назначили ему. Я думала, может, кто-то договор заключил. И она сказала, что с Ильей нормально все. Условия содержания прежде, как и раньше, были ужасные. А так нормально держится. Дали отопление. Вот эта радость была. Сейчас я горжусь им. Есть чем гордиться. Не знаю, он такой, конечно, человек наивный, несколько, но безрассудный. Но я так думаю, у нас рассудительных очень много. Должны быть и безрассудные. Вот они совершают какие-то подвиги. Мясцовых выбараў у 2022 годзе не будзе. Палата прадстаўнікоў і Савет Рэспублікі за адзін дзень і аднагалосна прагаласавалі за адзіны дзень галасавання. Такім чынам, працэдуру мясцовых выбараў проста перанеслі на 2023 год, падалей ад сённяшняга дня. Ужо ў студыі з намі палітычны аглядальнік, вядоўца праграмы «Размова» спадар Віталь Цыганкоў. Вітаю вас. Добрый вечер вам и всем глядачам. На вашу думку, чым прадыктаванае такое рашэнне? Спужаліся рэвалюцыі і выбуху такога грамадскага? Оно прадыктавана ўсёй такой агульнай, скажем, лініі, якая зараз ідзе на заціск всего, нават таго, што не шевеліцца, каб оно тэоретычна нават не мела права не шевеліцца. Але б нават мне хочется сказаць трошкі пра іншае, пра то, якую ролю анекдатычна ў дадзеным выпадку выконвае то, што мы звыкла называем парламент ва ўсіх краінах. І у нас палата прадстаўнікоў Савет Рэспублікі, ведаеце, яшчэ 2-3 гады назад там былі нейкія людзі, якія па нейкіх сацыяльных пытаннях там маглі выказваць нейкае сваё меркаванне. Ёсць там дэпутат Валер Вараневскі, который дастаткова спадзяваўся на нейкую самастойную пазіцыю, былы дыпламат. То зараз, мне здаецца, яны разумеюць, што хтосьці зараз, калі з іх выкажацца нават там нейтральна ці хоць нейкае пытанне задаць, то яны думаюць, сядзяць і думаюць, што калі это зраблю, то за мной таксама прыйдуць ОМОНовцы заўтра вечарам, нягледзячы на то, што дэпутат, усе законы. І аднагалоснае гэта галасаванне, оно паказвае, што функцыя парламента зусім не мае. Яны такая непатрэбная, скажем, прокладка в сістэме ўлады. Уже просто адміністрацыя прысылае ім нейкія рашэнні гатовыя, яны галасуюць, і калі б зараз нехта захацеў там падняць пенсійны ўзрост да 120 гадоў, яны б таксама аднагалосна прагаласавалі, таму што яны баяцца, уже разумеюць іхнюю функцыю уже не да разгавораў, не толькі там не да законаў, а нават не да таго, каб задаць нейкае там сціплае пытанне, можа быць, не трэба, ці каб прагаласаваць камусьці там устрымаўся. Все, гэтага няма. Ёсць 100%, ёсць такая просто могілкавая цішыня. Але некаторыя так званыя дэпутаты ўсё ж такі дастаткова размоўныя, як, напрыклад, генерал Олег Белаконеў, які быў ініцыятарам гэтага закону аб зменах у Канстытуцыі, каб зрабіць усе выбары ў адзін дзень і такім чынам пазбегнуць выбараў на лета. Памятаем, што ён днямі сказаў пра тое, што за аднаго габіста можа забіваць варта і 100 чалавек. І такая функцыя, ён старшыня адпаведнай камісіі. Зноў-такі, паўтаруся, адміністрацыя прысылае адпаведныя законапраекты ў парламент. Я думаю, хто-небудзь з выбаршчыкаў, калі спытае ў дэпутата, хто-небудзь з іх хоць раз в жыцці сам придумал нейкі закон, ці распрацавала, гэта прынята ў парламентах. Была такая статыстыка ранейшая ў мірны час. Ніводзін там літаральна там пару чалавек за все гэтыя гады пару законаў. Теперь, конечно, не до этого. Теперь им только выконваюць тое, што ім аддадзена такая роля даволі, скажем, прыніжальная, я б сказаў. Прыніжальная, нават карыкатурная, калі такі закон, досыць істотны, важны, прымаюць так званыя абедзве палаты, то бок палата прадстаўнікоў і Савет Рэспублікі ў адзін дзень. Такая скарацечнасць. Так, галоўнае, это показывает, что ўлада в этом сэнсе спяшаецца. Вводзіць такую даволі жахлівую крымінальную адказнасць за заклікі да санкцыяў. Прытым, вось цікава, што можа быць разглядацца як заклікі. Напрыклад, разважаюць два палітычных эксперта ў эфіры Белсата. Адзін кажа, што трэба санкцыі, другі кажа, не трэба. Той, хто сказаў трэба, ён уже заклікаў да ввядзення ці не? Его уже можно сажать на 12 гадоў, калі ён пересече здору беларускую мяжу ці не. Вось гэта такія пытанні, якія, таксама в Беларусі давно уже зразумела, што
правапрымяняльная практыка значна важней, чым законы. Яна нават апераджае законы. Апераджаю, вот тым ты сэнс, што яны фактычна законы прымаюць то, што спачатку вот уже са жніўня 2020 году, што сілавікі робяць, і шмат чого яны рабілі незаконна, то за ім уже паспяваюць прымаць нейкія законы, калі робяць іхнія дзеянні нібыта законнымі там постфактум і заднім числом, як называецца. І калі просто апраўдаць наступныя і мінулыя, в тым ліку такія рэпрэсіўныя дзеянні, змены гэтых законаў. То, што раней было можна, цяпер аказваецца нельга. Вось гэты тэрмін 12 гадоў за заклікі да санкцыяў, ну гэта некае ўвогуле тое, што можна зраўняць да некага вельмі цяжкога крымінальнага злачынства, на столькі гадоў чалавека ў вязніцу кінуць. І зноў такі не вельмі зразумела, чыноўнікі раней казалі, што санкцыі гэта ім, як ведаеце, як мора па калена, ім абсалютна ўсё роўна. Будуць яны ўводзіцца ці не будуць, што мы выжывем, нават мацней станем, калі санкцыі. Ну так, нас санкцыянуюць, а мы мацнеем, да? В такім выглядзе не адказвалі, але паказвае, што рэальна санкцыі яны баяцца, яны іх не хочуць, але тое ж самае прыблізна логіка і ў іншым, але сэнс тым, што каб людзі баяліся, это натуральна. І я казаў пра правапрымяняльную практыку, што вось, напрыклад, быў закон аб дыскрэдытацыі Рэспублікі Беларусь. Ён прымаўся гады 3-4 назад дастаткова шумна, гучна, і з той пары ніводнага чалавека па ім не было прыцягнута, нават пасля 2020 году. Вось, то бок ён ёсць, а ніводнага разу ніхто яго не выкарыстоўваў. Так і гэта. Тут важен не сам закон, а важна правапрымяненне, калі захочуць, яны ж ведаеце, як зараз спачатку хапаюць, а потым думаюць, што прымяніць. Людзей, якія пісалі там не проста там нейкія зневажальныя, а дастаткова проста невінныя негатыўныя каментары там пра апошняга загіблага у трагедыі КДБшніка, яны зараз іх трымаюць за кратамі і, як вядома, некаторым, што называецца, навязваюць, шыюць крымінальны артыкул. Прытым незразумела нейкая рацыянальная матывацыя такой вось злосці тых, хто ўтрымоўвае ўладу. Ад такога закону санкцыі не адменяць, і можа наадварот гэта праваабаронцамі будзе выкарыстоўвацца як яшчэ адзін аргумент. Паглядзіце, ў нашай краіне гатовыя на 12 гадоў адправіць за краты толькі за меркаванне. Іх гэтыя аргументы не турбуюць на дадзены момант. Я думаю, што вось вы казалі, адны гавораць, што санкцыі не баяцца, а самі прымяюць. Яны яшчэ гавораць, што всіх перамаглі даўно ўжо, што ніякага супраціву няма, а мы бачым, што рэпрэсіі, як мінімум, не зніжаюцца. Нелагічна? Нелагічна, таму што на самой справе ўлады ведаюць рэальную карціну, ведаюць рэальныя рэйтынгі, якія становяцца вядомыя дзякуючы незалежным сацыёлагам, і ведаюць, што там 2/3, пад 70% насельніцтва ўладу ненавідзяць альбо пасіўна, альбо актыўна, і яны хочуць, каб гэта як мінімум было пасіўна. Яны хочуць запалохаць людзей ад любога выказвання, і сапраўды ўжо не толькі за нейкія дзеянні, а менавіта за нейкія выказванні думкі. Гэта проста, такі, каб эфект был страху. Сярод вось тых 6 законапраектаў, якія так у скарацечным тэмпе сёння прагаласавалі адзінагалосна, быў такі законапраект пра адмену пагаднення аб рэадмісіі з еўразвязам. Гэта значыцца адмену, што беларускі бок абавязаны прыняць асобаў выдаленых з еўразвязу, якія прыйшлі з тэрыторыі Беларусі. Не так даўно яшчэ эксперты казалі, што вось бачыце, ўсё ж такі можа нават улады і захочуць вярнуцца да гэтага пагаднення, таму што тут імігранцкі крызіс нават на дрэннае Лукашэнку гуляе, што пачынаюць сапраўды на тэрыторыю Беларусі тых мігрантаў кідаць, а каб пагадненне дзейнічала, то еўразвяз мог бы нават і грошы плаціць за тое, што выдаляе са сваёй тэрыторыі ў Беларусь. Але тут бачым, що ж такі не спраўдзіўся гэты прагноз, хочуць цалкам юрыдычна адарваць ад гэтай працэдуры беларускія. Так, каб не стараліся юрыдычныя праблемы, але в сэнсе палітычным гэта такое прызнанне, што цяпер не трэба прыкідвацца. То бок некалькі месяцаў Лукашенко нават яшчэ в апошнім гэтым інтэрв'ю на CNN прыкідвалася, што ён ні пры чым, што беларускі рэжым ні пры чым да стварэння гэтага міграцыйнага крызісу і фактычна гібриднай вайны на мяжы з Польшай і Літвой. Сказаў, што фактаў у вас няма і ніколі не будзе. Яму ніколі нічога няма фактаў, да. І пры гэтым цяпер прымаецца гэты закон, які, красамоўна кажа, што нават цяпер і ў законным сэнсе вось няма гэтых абмежаванняў, як казаў раней, мы змагаліся, мы утрымлівалі, а цяпер самі іх лавіце. Яшчэ ж варта згадаць, што гэта пагадненне было прывязана да таго, што еўразвяз знізіў, дзякуючы такому взаемнаму, скажем, крокам, цену для беларусаў візаў з $85 до 60, так, калі не памыляюсь. До 30 нават. Да, до 35. З 80 до 35. І менавіта дзякуючы таму, што Беларусь выконвала это пагадненне.
А цяпер пагаднення няма, но я не думаю, што еўразвяз в адказ будзе неяк шкодзіць беларускаму народу і гэтыя візавыя, так сказаць, зноў верне больш павышаныя цэны. Але сэнс тым, што вот гэта было ў такім пакеце. Гэта было ў пакеце, ну, нейкіх крокаў в адказ. І зараз афіцыйна ўжо прызнаюць, што так, мы будзем развязваць далей гэты мігранцкі крызіс. Лукашенко будзе гаварыць в інтэрв'ю, што мы ні пры чым, а его ж парламент прымае закон, который дазваляе все гэта рабіць. Наконт вось гэтага парламенту яшчэ адна цытата вельмі красамоўная, як Наталья Качанова, старшыня так званага Свету Рэспублікі, сёння пракаментавала гэтыя прынятыя законы такімі словамі, што чальцы Савета Рэспублікі павінны ўнесці свой уклад для таго, каб асоба, грамадства і дзяржава былі адзіным цэльным арганізмам. Ну, гэта ўвогуле нейкая такая кндэраўшчына, калі хочуць кожную асобу уцягнуць вось у гэту дзяржаву, а дзяржава гэта што? Гэта роўні на Лукашенка. Ну, так, яны, в прынцыпе, хочуць вось стварыць нейкую новую общность, так называли, советский человек, и яны вот хочуць такога беларуска-лукашыцкага чалавека стварыць, пры тым, што раней гэтага, ну, не было такой задачы, не было ніякай там ідэалогіі дэ-факта, колькі не спрабаваў Лукашенко яе стварыць, даваў заданне, яна не стваралася, потым ён адвергаў все гэтыя варыянты, все яму не падабалася, таму што, ну, все это былі нейкія штучныя варыянты. І зараз яны, ну, вырашылі, што нічога лепшага не прыдумаюць, чым вот такі таталітарны лад, калі чалавек не мае ні на што права, калі ён не мае права выказваць сваё меркаванне. Вось, калі ёсць так званая грамадзянская супольнасць, толькі дазволеная зверху арганізаванай уладай, там прафсаюзы, БРСМ, але, ну, все гэтыя намаганні, мне здаецца, абсалютна марныя. Это не таму, што нейкі там аптымістычны прагноз. Мы вот бачым, што спробы там навязаць ідэалогію ў інстытутах, яны былі 3-5 гадоў назад, яны все правалівались, людзі это ігнаравалі. Вось, зараз, ну, калі только эта спроба будуць уже сілавым чынам там ганяць на нейкія ідэалагічныя, скажем, захады, на нейкія ідэалагічныя сустрэчы, ну, але ясна, што людзі будуць альбо фігу ў кішэні мець, альбо там з'язджаць, міграваць, альбо змагацца. Вот 3 варыянты, як грамадства на это будзе рэагаваць, но оно не будзе пад гэтаму падпарадкоўвацца гэтаму новаму чалавеку. Прытым тут таксама такая дэманстрацыя сілы, дэманстрацыя таго, што вось мы можам з вами зрабіць усё, што хочаце, будзем з вас смяяцца. Яшчэ адзін факт, толькі Дмітрый Баскаў, чалавек, які паводле расследаванняў Байпол з'яўляецца падазраваным у іх у саўдзеле ў забойстве Рамана Бандарэнкі, які быў адхілены ад пасады старшыні Федэрацыі хакею, прызначаны Лукашэнкам у гэты сенат. Сёння ён стаў адказным за вось камісію па адукацыі ў гэтым самым сенаце. То бок зноў, ну, гэта выглядае вельмі здзекліва, калі сотні тысячаў бачылі ўсе гэтыя расследаванні. Ну так, но ён мог быць з такім жа поспехам адказным за эканоміку, за міжнародную сферу. Гэты сенат, ну, ён нічога не робіць. Это такая сінекура для такіх вось адстаўленых людзей, ці ты, якія праявілі сваю вернасць, і там не трэба нічога рабіць, толькі атрымліваць нейкі гэты сенатарскі заробак і мець пэўны прывілей, які мее такі чалавек. І адначасова гэта, ну, як узнагарода, камусьці даюць такія, ну, скажем, медалькі там на шыю ці на грудь, а самым, скажем, самым тым, хто праявіўся найлепш, самым лаяльным даюць вось такую пасаду ў гэтым сенаце, які Лукашенко можа прызначаць. Так што ў дадзеным выпадку, ну, гэта плевок, но не больше, чым все астатняе. Гучная справа апошніх дзён гэта затрыманне людзей з-за каментары ў сеціве пра тое, што вы згадалі, але таксама затрыманне журналіста Геннадзя Мажэйкі з камсамольскай правды ў Беларусі. І вядома, што ён выехаў у Расею, а потым нейкім дзіўным чынам апынуўся вось у Менску у ізалятары. Крымінальнае абвінавачванне яму пастаўленае вось распальванне варожасці, так званыя абразы прадстаўніка ўлады, тое, што ўжо вядома было раней. І, ну, вось Пяскоў, прэс-сакратар Пуціна, паколькі вядома, што камсамольская правда гэта ўсё ж такі выданне, ну, блізкае да расійскіх кіроўных колаў, заявіў, што ну вот мы не можам ніяк абараніць, бо ён грамадзянін Беларусі, ось і ў Беларусі. А як ён апынуўся з Масквы на тэрыторыі Беларусі, мы не ведаем. Масква не будзе заступацца відавочна. Я думаю, тут не так все однозначно. Вот два таких звоночка неприемных. Это первый с журналистом «Комсомольской правды», другие то, что Лукашенко там выказался про то, что не трэба крытыкаваць наших силовиков, асабліва расейцам. Вот вспомните, як яны там завалили 30 вагнеровцев, ніхто нават пікнуть не смел. И з таго, что я бачил в расійскай прэсе, в расійскіх асабліва патрыятычных телеграм-каналах, это вельмі нервовая реакция была. Чаму он гэта вспоминае, гэтую историю, которую ему бы было лепш забыть, а он то вспоминае. То бок Лукашенко, ну, трошки в этом сенсе неадекватно поводить з Расіяй, калі ему трэба сидеть цішэй
вады цішэй травы ніжэй вады і не рыпацца, а ён тут дазваляе себе такія выбрыкі. І безумоўна, вот, ну, вы правильно сказали, што так уж зацята менавіта гэта чалавека Мажэйка, грамадзяніна Беларусі, не будзе Москва, але камсамольскую правду, як сваё выданне, калі ўжо гэта апынулася на такім узроўні, калі ўжо выказаўся Пескоў, там так званая рада правоў чалавека пры прэзідэнце Расіі, то яны будуць тут імкнуцца все-таки, мне здаецца, даціснуць, каб аднавілася гэты сайт. Ну і тут будуць нейкія спробы там, каб нейкія саступкі былі з боку камсамольскай правды, але вы правильно сказали, што Путін просто чытае гэту газету. Ён же, як стала вядома, і все это ведалі, ён інтэрнэт не глядзіць. Ён что такое YouTube не ведае, там адказвае на словы школьніка аднаго, не зразумел, что такое YouTube канал. А газету ён чытае. І вот тут, магчыма, ну вот менавіта трошки балючая кропка, газета, якую ён чытае, тут ее забараняюць в Беларусі. Мне здаецца, тут Москва паспрабуе все-таки даціснуць і як бы вспомніць, што хто все-таки ў доме галоўны гаспадар. Спадар Віталій, дзякую вам вялікі за гэту размову. Віталь Цыганкоў, палітычны глядальнік, а таксама вядоўца праграмы «Размова». Спадарства, і вось у пацверджанне словаў спадара Віталя. Фраза «Няма ў Беларусі ніякага парламенту» так заявіў прадстаўнік Святланы Ціханаўскай у канстытуцыйнай рэформе Анатоль Лябецька. Паводле яго гэта і ёсць наступствы таго, што цяпер адбываецца. Сёння засвердзілі адразу 5 законапраектаў. Галоўны з іх прадугледжвае ўвядзенне адзінага дня галасавання і перанос мясцовых выбараў. Хуткастрэльнасць і аператыўнасць і адсутнасць думак, гэта якраз і ёсць вынік таго, што ў Беларусі ёсць толькі парэшткі руіны парламентарызму, датаваныя 96-м годам. Все, мы правялі 6 парламенцкіх кампаній, не выбараў, а па выніках выбараў з'яўляюцца парламенты. А наступствам выбарчай кампаніі з'яўляецца нішто іншае, як вот тая бадра-кабадра, якая ёсць у нас. Па сутнасці, гэта адзін з шматлікіх аддзелаў адміністрацыі Александра Лукашэнкі. А хто працуе ў адміністрацыі Александра Лукашэнкі? Чыноўнікі, якія на кантракце. Таму мы маем справу 110 чыноўнікаў, якія так называюць сябе дэпутатамі, але да дэпутата яны не маюць ніякіх адносінаў. Яны звычайныя чыноўнікі. А чыноўнік што? Ён робіць просто сваю справу аператыўна і хутка тое, што яму скажа начальнік. Улада не паспявае за пераменамі і падзеямі, якія адбываюцца ў краіне ў галовах людзей. Яны робяць усё постфактум. Но у нас ужо фактычна забарона на ўсё ўведзена. У нас канстытуцыя выведзена з прававога абароту. Яна не працуе цалкам. Я ўвесь час падкрэсліваю, што гэтую канстытуцыю не пісалі грамадзяне, выбаршчыкі, падаткаплацельшчыкі. Яе пісалі для Лукашэнкі і пад Лукашэнку. Але яны не могуць знаходзіцца нават у гэтым вельмі спецыфічным правым полі, якое яны падрыхтавалі да сябе. Ну і тое, што адбылося ў мінулым годзе, паказала, што нават па законах Лукашэнкі яны мусілі бы прызнаць, што Святлана Ціханаўская прэзідэнт гэтай краіны. Што яны не могуць зрабіць. Таму яны зараз заднім числом вот эту так званую правовую вельмі спецыфічную базу падганяюць пад правапрымяняльную практыку, якая ўжо дзейнічае у Беларусі. У нас ужо велізарная колькасць людзей, тысячы людзей сядзяць у турмах у СІЗА і не разумеюць, чаму яны там. Вось зараз пад іх знаходжанне там падводзяць многія артыкулы крымінальнага кодексу. Но ці вырашыць гэта пытанне? Не. На сённяшні дзень, што б яны не прымалі, гэта для міжнароднай супольнасці і для будучыні не мае ніякіх легітымных наступстваў. Зараз вельмі гаварыць не толькі, што у Лукашэнкі няма легітымнасці, але няма легітымнасці і ў палаты прадстаўнікоў. І ад тэмаў палітычных пераключаемся на тэмы эканамічныя. Інфляцыя разганяецца. Прынамсі так мяркуе Еўразійскі банк развіцця, не выключаючы рызыку перавышэння бар'ераў 10% па выніках верасня. Гаворка пра лічбы ў гадавым вымярэнні, то бок у параўнанні з тым самым месяцам летась. Што адбываецца з цэнамі і заробкамі, ўжо зараз абмяркуем з эканамістам спадаром Дмітрыем Круком. Спадар Дмітрый, добрый вечар. Добрый вечер. Ну вось тое, што было сказана, прагноз ад Еўразійскага банку развіцця нават больш за 10% інфляцыі. Чаму такі прагноз? Якія ёсць перадумовы для такіх лічбаў?
Ну, глядзіце, галоўны чыннік, на які спасылаецца Нацыянальны банк, калі спрабуе растлумачыць, чаму інфляцыя значна вышэй за афіцыйныя мэтавыя паказчыкі, яны кажуць, што гэта уздзеянне сусветных фактараў, што на ўсіх сусветных рынках цэны растуць, і ў пэўнай ступені з гэтым так можна пагадзіцца. Сапраўды, гэта ўплывае найбольш істотна сёння. Але што тут вельмі важна разумець? У нашых умовах вось на гэтых 10% мяжы, на гэтым 10% бар'еры, не факт, што мы можам спыніцца. Калі іншыя цэнтральныя банкі, гледзячы на інфляцыю, кажуць, што хутчэй за ўсё гэта кароткатэрміновая праблема, і калі нам будзе неабходна, мы сваімі манетарнымі інструментамі, стаўкамі, іншымі інструментамі зможам ее запаволіць, ці ў стане, улічваючы вельмі такі хрупкі фінансавы рынок, вялікі недавер насельніцтва да банкаўскай сістэмы, да фінансавай сістэмы, ці ў стане наш нацыянальны банк пабароць вось гэтую інфляцыю, вызваную знешнімі чыннікамі, гэта выклікае сумненне. Ну і тым больш на перспектыву яшчэ дадатковае сумненне, што будзе запавольвацца рост ВУБ, і наадварот на яго будуць ціснуць, і не тое, што будуць ціснуць, ён будзе вымушаны праводзіць больш мяккую палітыку. Спадар Змітрый, вось гэты бар'ер у 10%, ёсць таксама меркаванне, што калі ён будзе пераадолены, ёсць імавернасць павышэння стаўкі рэфінансавання, што скажацца таксама на кішэнях многіх беларусаў, а менавіта ў большых сплатах па крэдытах. Сапраўды, вось гэта такая мяжа, якая досыць істотная і можа істотна ўдарыць па таксама, вось што людзі гэта проста адчуюць на сабе. І так і не. Глядзіце, момант стаўкай рэфінансавання, я б сказаў, што ён уже быў своечасова не скарыстаны, і стаўкай рэфінансавання трэба было карыстацца значна раней, чым гэта адбывалася. У весну, у пачатку лета Нацбанк Марудзевы хацеў пазбегнуць падвышэння стаўкі рэфінансавання, і ў той перыяд, магчыма, можна было б абысціся найменш радыкальным падвышэннем. Зараз, калі інфляцыя насамрэч пачне разганяцца, для этого, як я ўжо сказаў, істотныя прадпасылкі насамрэч ёсць, магчыма, каб паспрабаваць супрацьстаяць ёй пасродкам стаўкі, гэта будзе недастаткова. І што тычыцца таго, ці адчуюць на сабе людзі, калі Нацбанк будзе гэта рабіць, так, адчуюць, але тут сувязь не наўпроставая. Зараз фактычна за апошні год ставку рэфінансавання, выкарыстоўваючы не па назначэнню, улады разарвалі вось такую наўпроставую сувязь паміж ставкай рэфінансавання і тымі ставкамі, якімі мы бачым на рынку. Таму так, пэўны імпульс для падвышэння ставак на фінансавым рынку, то бок па крэдытах, будзе, але не такі вось адзін в адзін, як гэта было ў мінулыя гады. Спадар Змітрый, вы ўжо таксама акрэслілі вось прычыны, перадумовы, чаму такі прагноз лічбы ў 10%, але ўсё ж такі хацеў яшчэ вас запытаць. Ведаем, што першапачаткова, ў пачатку году урад планаваў ўсё ж такі інфляцыю гадавую на ўзроўні 5%, потым гэты прагноз урад перагледзеў да 9%. Калі браць вось умовы пачатку году і цяпер, вось калі параўнаць, што вось можа істотна змянілася, чаму ўсё ж такі гэтыя лічбы пайшлі ўгару? На пачатку года амаль ніхто не чакаў таго, што мы ў эканамічным кам'юніці называем знешнегандлёвы цуд, які істотна разагнаў ВУБ. І сцэнарый якасны ў пачатку года выглядаў наступным чынам, што хутчэй за ўсё рост ВУБ будзе вельмі павольны, і з вялікай імавернасцю так нават праглядвалася рэцэсія, напрыклад, Сусветны банк казаў аб рэцэсіі, а это само па сабе павінна было зняць у пэўнай ступені праблему з інфляцыяй. І адпаведна чаканне было такое, што за кошт тых фактараў, якія яе двигалі ў канцы мінулага года, гэта перш за ўсё отток депозитаў, зніжэнне даверу насельніцтва да банкаў, што на пік інфляцыя выйдзе дзесьці ў траўні-чэрвені, а затым вось такім натуральным чынам пачне запавольвацца. Але тут здарыўся вось гэты самы знешнегандлёвы цуд, звязаны з станам сусветных рынкаў, што цэны на ўсіх рынках растуць. Гэта дало з аднаго боку штуршок да ВУБ,
і адпаведна вось гэты якасны сцэнарый не спыўся, але ж у той же самы момант, як я уже тлумачыў, гэта наўпрост адбілася і на цэнах. І зараз якасная сітуацыя выглядае іншым чынам. Калі на пачатку года менавіта ВУП і рэальныя заробкі яны выклікалі найбольшыя апасенні, то зараз менавіта інфляцыя она становіцца вось такім выклікам нумар 1 на эканамічным парадку дня. Вось згадалі вы рэальны заробак. Паводле статыстыкі Белстату у жніўні у параўнанні з ліпенем ён упаў на 0,8%. Лідар па падзенні гэта сфера дзяржкіравання, тут 6,3%, а таксама заробкі рэальныя лекараў 6,1%. Таксама падаюць заробкі выкладчыкаў, прафесараў, гэта 5,5%. Гаспадар Змітрый, вось на вашу думку, як патлумачыць, што менавіта працаўнікі гэтых сфераў страцілі найбольш паводле статыстыкі Белстату? Ну, глядзіце, параўнанне месяц к месяцу за один месяц гэта так не зусім карэктна, і вось тыя галіны, якія вы адзначылі, гэта перш за ўсё так званыя бюджэтнікі. У іх часцей за ўсё фіксаваныя намінальныя заробкі, і адпаведна галоўным чыннікам, ну і гэтыя намінальныя заробкі ў залежнасці там ад колькасці адпрацоўваных гадзін і таму падобнае, яны могуць некалькі вагацца. Але калі фіксаваныя номинальные заробки, то реальные заробки, перш за все, залежаць ад інфляцыі. І фактычна вось тое, што мы бачым у гэтых сферах, гэта ў значнай ступені ёсць дадзены эфект, што на фоне закансерваваных номінальных заробкаў, якія патрошки вагаюцца, інфляцыя вядзе да зніжэння рэальных заробкаў. Ну, у выпадку лекараў яшчэ хутчэй за ўсё адыграла ролю тое, пра што казалі шмат ЗМІ, што так званыя ковідныя даплаты у іх пачалі трохі змяняцца. Вось сапраўды можа быць на такой больш доўгай перспектыве, чым 1 месяц. Гэта калі мы кажам не пра заробкі, а пра пенсіі. Там статыстыка, што 7-й месяц запар пенсіі ў Беларусі падаюць. Ці ёсць вось можа сродкі ў бюджэце, ці ёсць увогуле магчымасць такая, каб неяк перапыніць усё ж такі гэтую тэндэнцыю падзення рэальных пенсіяў? Вось тут вы закранули, напэўна, адну з самых істотных сярэднетэрміновых праблем. Тое, што мы бачым з пенсіямі, гэта сімвалічна і паказальна. Гэта не часовая, не так званая транзітыўная праблема. Гэта праяўленне структурнай канцэптуальнай праблемы, якая склалася ў Беларусі. Сродкаў для таго, каб рэгулярна падвышаць істотна пенсіі, няма, бо структура фонду сацыяльнай абароны насельніцтва, яна у сучасным выглядзе пры сучасным дэмаграфічным становішчы не дазваляе гэта рабіць. Або будзе істотны дэфіцыт, за кошт які незразумела за кошт чаго фінансаваць. І таму, калі адбываецца плюска інфляцыя, як мы бачым зараз, ці інфляцыя стабільна высокая, гэта перш за ўсё ідзе па такіх групах насельніцтва, у якіх закансерваваныя стабільныя номінальныя даходы, і у найбольшай ступені, вось да гэтага мы з вами меркавалі так званых бюджэтнікаў, але ў найбольшай ступені гэта б'е менавіта па пенсіянерах. І мы можам пабачыць, калі мы паглядзім там дынаміку за 5-6 гадоў, у перыяды інфляцыі менавіта пенсіянеры, якія і так у большасці свае адносяцца да нізказабяспечанай групы насельніцтва, яны становяцца яшчэ больш бяднейшымі. То бок самыя бедныя бяднеюць яшчэ больш. Ну, ўсё ж такі вось пытанне, якое, думаю, многіх хвалюе, ці ёсць нейкія фактары, ці вы бачыце нейкія чыннікі, як можна спыніць вось гэтую інфляцыю, каб яна ўсё ж такі можа скампенсавала нават тыя страчаныя адсоткі за минулыя месяцы? Ну, вы ведаеце, на двух узроўнях можна разглядаць гэтую праблему. Механістычна запаволіць інфляцыю цяпер і зараз, так гэта магчыма стандартнымі манетарнымі інструментамі. Стаўкі і іншыя інструменты, якія знаходзяцца ў распараджэнні цэнтральнага банку, Нацбанку ў нашым выпадку. Гэта можна зрабіць амаль у любых умовах. Але чаму гэта праблема ўзнікае больш-менш рэгулярна ў нас? Тут шмат інстытуцыйных чыннікаў, якія знаходзяцца ў рэчышчы асаблівасцяў нашай эканамічнай палітыкі і наогул эканомікі. Таму у
першай частцы так гэта зрабіць можна з пэўнымі ахвярамі, вось ахвярамі з пункту гледжання дабрабыту, але ж другая частка, каб наогул зняць гэтую праблему як такую сталую і пастаянную з парадку дня, тут патрэбны інстытуцыйныя захады. Навіна, якую актыўна так ці хутчэй тэндэнцыя, якую абмяркоўваюць у медыях, і нават вось дзяржаўная медыя афіцыйных прафсаюзаў назвала гэта па сутнасці дэфіцытам цукру. Была такая навіна, што 2 кілі выдаюць на рукі цукру ў Віцебскай вобласці, якую пракаментаваў віцэ-прэм'ер Суботін. Ён паспрабаваў супакоіць усіх, сказаць, што ну не, ўсё ж такі няма ў нас гэта ажыятаж увесь штучны, і ў нас нават цукар, ён ўсё ж такі распісаны вось для кантрактаў, каб прадаць яго ў Расію, у Казахстан, у Кыргызстан. Таксама вось віцэ-прэм'ер сказаў, што ў нас нават пазітыўная гэтая сальда сельскагаспадарчая за першыя 3 кварталы. Вось пытанне такое, ці сапраўды можа так стацца, што калі будзем прадаваць сельскагаспадарчую прадукцыю за мяжу, потым нам давядзецца ізноў закупаць з-за мяжы для таго, каб неяк вось гэта пераадолець. Ну, глядзіце, з цукрам якраз такі сітуацыя абстаяла вось такім чынам, як вы пісалі мінулыя гады, што уласная вытворчасць, яна часткова экспартавалася, прадукцыя ўласнай вытворчасці, і ў той жа час значная частка цукру она імпартавалася. Што адбываецца ў бягучым годзе? У бягучым годзе ўлады, наколькі я бачу, яны хочуць якраз такі перанакіраваць большую частку ўласнай вытворчасці на ўнутраны рынак, але якая тут узнікае праблема, што кошт беларускага цукру ён вышэйшы за расійскі, за іншы цукар. Ну, паколькі мы ў мытным саюзе з Расіяй, асноўны краіны-імпарцёр для нас у цукры гэта Расія. І вось гэтыя захады ўраду, каб больш цукру было менавіта беларускага паходжання па больш высокай цане, яны прыводзяць да таго, што калі з вытворчасцю ўзнікаюць некаторыя перабоі, то цукар проста прападае. Вось менавіта гэта мы зараз і бачым. Калі паглядзець на афіцыйныя тлумачэнні чыноўнікаў па гэтым пытанні, яны кажуць, што ў бягучым годзе беларускія цукровыя заводы пачалі гаспадарчы цыкл пазней за стандартнай датай і тлумачаць гэта там пэўнымі адметнасцямі надвор'я в гэтым годзе. Але ў нармальнай сітуацыі вось такая сітуацыя, яна згладжваецца і нейтралізуецца якраз такі нармальнымі эканамічнымі стасункамі і цанавымі падвішкамі. То бок, нават калі у нас в краіне адбываюцца такія натуральныя зрухі у вытворчасці цукра, то бок на гэты момант мы маглі замесціць вось гэтую недастачу якраз такі імпартам, так і магчыма на нейкі перыяд цана падвысілася. Але жаданне кантраляваць цэны, кантраляваць вытворчасць, яна прыводзіць менавіта вось да такіх праблем. Спадар Дмітрый, дзякую вам вялікі за экспертызу. Спадар Дмітрый Крук, эканаміст, быў маім і спадарства госцем у гэты вечар, і вось абмяркоўвалі пытанне імавернага павышэння інфляцыі, таксама вось гэтых навінаў пра дэфіцыт цукру. Між тым, сусветную прэсу зрушваюць загалоўкі маштабнага журналісцкага расследавання Pandora Papers. Міжнародны кансорцыум журналістаў следчых выявіў раней закрытую інфармацыю, звязаную з афшорамі, у якой замешаныя вядомыя асобы з усяго свету. Сярод іх больш за 330 палітыкаў з 90 краінаў. Вы спытаецеся, ці ёсць у гэтым інфармацыйным землятрусе згадкі пра беларусаў? Ёсць і яшчэ як. 138 кампаніяў, якія належаць беларусам, фігуруюць у расследаванні. Бралі ўдзел у міжнародным праекце і нашыя калегі, журналісты праграмы «Давайце разбірацца». І ўжо зараз фрагмент беларускай часткі расследавання. Продукция белорусского расследовательского центру для телеканалу «Белсат» при допомозе Центру журналистских расследований «Сиена», Альянсу белорусских расследовальников и «Киберпартизан». Африка – один из важных и при этом один из самых темных накірунков белорусской и замежной политики. У эпицентры белорусско-африканских адносінаў Зимбабве. У апошнія гады Александр Лукашенко и его даўні паплечнік Віктор Шейман асабіста дамаўляліся аб шматмільённых контрактах на пастаўку беларускай тэхнікі і здабычы карысных выкапняў наўзамен.
Але дзякуючы масіўнаму зліву дадзеных з офшораў высветлілася, што патэнцыйную выгаду ад гэтых сделак магла атрымліваць не толькі беларуская дзяржава, а і бізнесоўцы, набліжаныя да самых вярхоў улады. У нашым новым матэрыяле ў партнёрстве з міжнародным кансорцыумам журналістаў-следчых ICIJ і Цэнтрам па даследаванні карупцыі арганізаванай злачыннасці OCCRP мы распавядзем, хто ствараў офшорныя фірмы для абслугоўвання дамоваў з Зімбабве і якім чынам гэтыя фірмы здабывалі золата ў адным з усходніх рэгіёнаў гэтай афрыканскай краіны. Цяперашні зліў, які назвалі дакументамі Пандоры, самы масіўны ў гісторыі. Там каля 12 мільёнаў запісаў. Над дакументамі некалькі месяцаў тайна працавалі 600 журналістаў з больш чым сотні краін. Упершыню ў падобным праекце ўдзельнічалі беларусы. Гэтыя беларусы – гэта мы. Беларускі расследовательский центр, які робіць передачу «Давайте разбираться» для телеканалу «Белсат». Офшорная индустрия тоже работает на людей, приближенных к императору в Беларуси. И это мы узнали, работая на сливе. Наша першая гісторыя будзе пра таямніцы супрацы Беларусі і Зімбабве. Беларускія чыноўнікі дамаўляюцца пра паставкі тэхнікі ў Афрыку, але выгаду ад гэтых сделак маглі атрымліваць набліжаныя да ўладаў бізнесоўцы. Яны гандлююць трактарамі і камбайнамі праз кампаніі, зарэгістраваныя за межамі Беларусі. Тут вообще и прозрачности нету, и какие-то компании офшорные, где, ну, хочешь не хочешь, как бы подбрасывает тебе мысль, что в этом замешаны самые высокие лица режима Беларуси. Итак, что мы высветлили падчас нашага расследавання? Даўні паплечнік Лукашэнкі Віктор Шейман падпісаў Зімбабве дакументы аб стварэнні сумеснага прадпрыемства па здабычы золата. Толькі патэнцыйным выгадаатрымальнікам ад гэтага пагаднення была офшорная кампанія, заснавальнікам якой з'яўляецца ягоны сын Сергей Шейман. І ў гэтага праекта сумная гісторыя. Пад заваламі загінулі зімбабвійскія шахцёры. Кіраўнік беларускай групы расследавальнікаў Станіслав Івашкевіч распавёў некаторыя дэталі з новага матэрыялу. Самое основное и беспрецедентное, что мы нашли зараз, это то, что наивысшие чиновники Беларуси сами занялись прикорытным бизнесом, застаючися чиновниками и користаются державными рычагами, державным аппаратом, междержавными домовыми для того, как зараблять себе гроши на свои офшорные компании альбо своих свояков. Коли ранее мы бачили, что у 90-х, например, эту роль кошельков выконывали бизнесовцы чистые, у 10-х годах гэта часам ужо пачалі быць чыноўнікі, якія дэлегаваліся ў бізнес, але пры гэтым пераставалі быць чыноўнікамі, то зараз чыноўнікі ўжо самі проста на сваіх родных афармляюць фірмы в офшорах, на Сейшэлах і карыстаюцца міждзяржаўнымі кантрактамі, каб уводзіць гэтыя грошы сабе ад уласна беларускага бюджэту, не плацячы падаткаў і хаваючы это ўсё ад грамадскасці. Выраз пра Беларусь мафія стейт, мафіозная краіна, гэта быў выраз, по-моему, гішпанскай прокуратуры в нейкім зліве ўжо даўным-даўно, але калі раней мы бачылі, што этой сістэмы ўсе былі доўгатэрміновыя і заточаныя на тое, каб стрыгчы пакрысе, то вось з 2018 года мы бачым проста нешта кшталту урваць напаследак. На сувязі наш калега, следчы журналіст Александр Ярашевич. Спадар Александр, вітаю вас. Прывітанне. Ну што ж, 12 мільёнаў дакументаў, 600 журналістаў са 117 краінаў, але адзіныя беларусы, якія працавалі ў гэтым велізарным праекце, гэта менавіта вы, ваша каманда. Давайте разбірацца. Ну, гонар працаваць на адным канале з вамі. Дзякую. Першае вось пытанне гэта наконт гэтага золата, наконт таго, што ў Зімбабве здабывалі золата людзі, прыбліжаныя да Лукашэнкі, нават Шейман. Пытанне, куды ўсё ж такі ішлі прыбыткі ад гэтай здабычы золата? Ну, як мы высветлілі падчас нашага расследавання, у 2018 годзе пасля візіту Шеймана ў Зімбабве было створана сумеснае прадпрыемства, якое называецца Zim Goldfields. І ўладальнікамі гэтага сумеснага прадпрыемства сталі зімбабвійская дзяржава, у прыватнасці там была такая кампанія ZMDC, а таксама брытанская фірма Midlands Goldfields.
І от дзякуючы гэтаму самому масіўнаму зліву інфармацыі ў гісторыі Pandora Papers мы высветлілі, што за гэтай брытанскай фірмай стаіць сейшэльская фірма. І ўладальнікамі гэтай сейшэльскай фірмы з'яўляецца такі ўплывовы бізнесовец Александр Зиндман, а таксама Сергей Шейман, сын Віктора Шеймана. Ну вось пытанне тут адразу ўзгадваецца, што гэта брытанская фірма, то бок заходняя краіна, якая накладае санкцыі супраць рэжыму Лукашэнкі. Цяпер, напэўна, гэта так проста не абыдзецца ім. Ну, магчыма, проста сітуацыя ў тым, што гэтая фірма, яна перастала існаваць у верасні 2020 года, як у прынцыпе сейшэльская кампанія, то бок яны фактычна былі ліквідаваныя і няма на каго санкцыі накладаць. Але ўсё ж такі пытанне, на вашу думку, а навошта ўвогуле было ствараць вось у афшоры гэтую кампанію, калі мы ведаем, што на тэрыторыі Беларусі ведаем, як існуе дзяржава, што Лукашенко ўсё спрабуе кантраляваць, чаму проста вось там умоўна не зрабіць, што філіял адміністрацыі Лукашэнкі будзе здабываць гэтае золата, навошта патрэбны гэтыя ўсе схемы з пракладкамі? Увогуле афшорныя кампаніі існуюць дзеля некалькіх мэтаў. Адна з мэтаў гэта, напрыклад, паніжаныя падаткі альбо адсутнасць падаткаў. А другая мэта гэта схаваць бенефіцыараў, што якраз такі адбылося ў нашай гісторыі. Бо атрымліваецца, што дамовы з зімбабвійцамі вяліся ад імя беларускай дзяржавы, іх асабіста праводзіў Віктор Шейман, а апынулася, што патэнцыйным выгадаатрымальнікам атрымалася афшорная фірма, за якой стаіць ягоны сын Сергей Шейман. От дзеля гэтага і былі створаныя афшорныя фірмы, каб схаваць, хто сапраўды стаіць за гэтай здзелкай, хто стаіць за гэтай справай. Але наўрад ці таксама афшорныя фірмы ствараюцца для таго, каб прынесці прыбытак менавіта дзяржаве, менавіта інстытуцыям. То бок часцей за ўсё, калі мы чуем пра афшоры, гэта нейкія выгоды, нейкія такія цёмныя схемы менавіта для персаналіяў, для таго, каб канкрэтныя бізнэсоўцы атрымоўвалі з гэтага выгаду. Так, і каб пра гэта ніхто не ведаў. І афшорныя, як я казаў, кампаніі, яны існуюць у такіх юрысдыкцыях, дзе альбо вельмі нізкія падаткі плоцяцца, альбо ўвогуле ніякіх падаткаў не плоцяцца. І урады гэтых краінаў, напрыклад, Сейшэлаў, яны проста не раскрываюць бенефіцыараў. У савецкі час, дакладней у час распаду Савецкага Саюза была такая фраза, як золата партыі. У Беларусі цяпер няма кіроўнай партыі, але золата, падаецца, ўсё ж такі спрабуюць сабе здабыць. Ну так, менавіта тут сітуацыя выглядае так, што першапачаткова, калі гэтыя стасункі паміж Беларусю і Зімбабве актывізаваліся, гэта пайшло з 15-го году, то Беларусь дамаўлялася пра пастаўкі тэхніку ў Афрыку. Але паколькі Зімбабве лічыцца такой не вельмі плацежаздольнай краінай, то штосьці, каб гарантаваць аплату гэтых паставак, была такая дасягнута дамоўленасць, што Беларусь атрымае спецыяльныя гранты на здабычу золата, права на тое, каб праводзіць гэтыя аперацыі спецыяльныя. Это такі гарант вяртання сродкаў. Ведаем таксама з вашага расследавання, што не бяскрыўдна адбывалася гэтая здабыча золата, што нават мясцовыя органы наглядчыя бачылі пэўныя парушэнні, нават ведаюць пра гібель, казалі пра 10 чалавек і пра 2 асобаў, тое, што паліцыя знаходзіла вось на гэтых залатых радовішчах. То бок сапраўды там не было, з кантэксту вынікае, што не хапала тэхнікі бяспекі. Глядзіце, як выглядае сітуацыя, што там ідзе размова пра здабычу рассыпнога золата. Яго вельмі лёгка здабываць у рэчцы. І таму там вельмі распаўсюджана такая кустарная здабыча. Людзі проста як могуць выжываюць і здабываюць золата. І кампанія Зімголфілдс, гэтае сумеснае прадпрыемства, скардзілася зімбабвійскаму ўраду, што на іх пляцоўцы працуюць нелегальныя залатаздабытчыкі. Але потым, калі Міністэрства прамысловасці мясцовае зімбабвійскае правяло праверку, то яно выявіла і парушэнні таксама з боку Зімголфілдс, і мы пра гэта кажам у нашым матэрыяле. А крыху пазней, у 2020 годзе, здарыўся такі інцыдэнт, што на аб'екце працаваў кітайскі падрадчык, якога наняў Зімголфілдс, і гэты кітайскі падрадчык, ён закопаў ямы, якія там былі.
І вот яны папярэдзілі шахцёраў, гэтых залатадабытчыкаў, што будуць, яны кажуць, што папярэдзілі, да, што будуць засыпаць гэтыя ямы, і частка людзей паспела выйсці з шахты, з кар'ера, а частка людзей засталася там. І прынамсі афіцыйна паведамлялася пра гібель 2 чалавек. Таксама казалася, што некалькі людзей знікла без вестак, то бок дакладная лічба смерцяў гэта 2 чалавекі, а можа быць і больш. Але сітуацыя ў тым, што за 2 месяцы да вот этой гісторыі сумнай былі ліквідаваныя і брытанская фірма, і сельшэльская фірма, якія з'яўляюцца бенефіцыарамі Zim Goldfields. Але, як нам казала наша крыніца, што ў прынцыпе уладальнікі Zim Goldfields яны не змяніліся, але мы проста не знайшлі пацверджанняў гэтай інфармацыі ў іншых крыніцах. Ці датычна кампанія Zim Goldfields да гэтай гібелі. Паводле нашых крыніцаў гэта можа быць так, але гэта недакладна. Недакладна, сапраўды ёсць пытанні. І вядома, адна справа здабыццё гэтага золата, як смешна кажучы, золата партыі, а зусім іншая справа гэта гандаль прадукцыі дзяржаўных беларускіх гігантаў, прадпрыемстваў. Навошта была, вось у вашым расследаванні сказана, што фірма, якая пастаўляла камбайны і трактары ў Афрыку, была зарэгістравана ў Дубаях. Навошта гэта было патрэбна? Чаму проста, умоўна кажучы, той самы МТЗ або Гомсельмаш не маглі наўпрост дамовіцца аб пастаўцы тэхнікі? Тут, ведаеце, ёсць некалькі прычынаў, чаму так робіцца. Мы, дарэчы, размаўлялі з адным з героем нашага матэрыялу, Александром Шакуціным, і там была яшчэ адна фірма, не дубайская, а ганконгская, праз якую таксама, як ён казаў, ішлі пастаўкі тэхнікі. І ён патлумачыў нам выбар у юрысдыкцыі ганконгскай тым, што там было лёгка ў Ганконгу атрымаць крэдыты танныя, то бок танныя рэсурсы. Дзеля гэтага яны рэгістравалі фірму ў Ганконгу. Іншая справа, што эксперты таксама кажуць, што беларускія прадпрыемствы яны такія не вельмі паваротлівыя, і самі яны проста не ў стане прадаваць беларускую тэхніку, і трэба вось нейкі пасярэднік ў гэтай справе. Іншая справа, што гэты пасярэднік знаходзіцца ў Ганконгу альбо ў Дубаі, дзе таксама нізкія стаўкі падаткаў. І, як казалі нашыя крыніцы, што фактычна асноўны прыбытак ад гэтага гандлю ён асядае менавіта ў кішэнях вот этих бізнесоўцаў. То бок давайте тут удакладнім. Атрымоўваецца, што тэхніку робяць беларускія рабочыя ў Беларусі, якія ведаем, як зарабляюць на тым самым МТЗ ці Гомсельмашы, гэта не нейкія залатыя горы. А іхную прадукцыю без іх прадаюць трэція асобы, якія зарэгістравалі фірму ў Дубаі, і яны атрымоўваюць з гэтага дывідэнды. Так, я адна з такіх асобаў, гэта бізнесовец Александр Зінгман, які адзіны ўладальнік кампаніі Автрейд, пра якую мы казалі ў нашым матэрыяле. Ягоная фірма знаходзіцца ў Дубаі. На што, напрыклад, той жа Шакуцін нам казаў, што гэта не проста пасярэднік, гэта дылерская кампанія, яна нясе адказнасць за пастаўкі этой тэхнікі і гэтак далей, таму што трэба сродкі інвеставаць, каб выбудаваць вот эту дылерскі ланцужок і гэтак далей. Дарэчы, Зінгман адзіны, хто апрача Шакуціна, які даў нам каментар па гэтай тэме, і ён сказаў, што праз кампанію Афекс ніякага гандлю не было, хаця Шакуцін кажа, што ішоў гандаль, і мы знайшлі пастаўкі тэхнікі праз кампанію Афекс і гэтак далей. І Зінгман, дарэчы, сказаў, што ён не мае ніякага дачынення да кампаніі Zim Goldfields і не мае ніякіх дзеючых стасункаў з Сергеем Шейманам. Адрозненне ад Сергея Шеймана, якому мы спрабавалі тэлефанаваць і пісаць, і ягонаму бацьку, яны нічога нам, на жаль, не адказалі. Таму мы кажа, што з Сергеем Шейманам кантактаў не мае, але выдатна ведаем гэтыя здымкі, дзе ён з старэйшым Шейманам, Віктарам Шейманам, разам прылятае ў Зімбабве. І памятаем гэтую гісторыю, калі Александра Зігмана не так даўно, зрэшты, арыштавалі, калі ён быў у Конга. І паводле вашага расследавання за яго заступаліся і людзі з Зімбабве, і нават кіраўніцтва Аб'яднаных Арабскіх Эміратаў, што таксама падкрэслівае такія сувязі. Можна нават пра нейкае бенефіцыярства такое казаць, так? Так,
Паводле СМІ сапраўды, як бы урады Зімбабве, урады Аб'яднаных Арабскіх Эміратаў спрабавалі вызваліць Александра Зіндмана з-пад арышту, і ён сапраўды потым быў вызвалены, і яму не было не прад'яўлена ніякіх абвінавачанняў. Тут таксама зноў-такі, калі казаць пра лічбы, калі можна сабе прынамсі неяк уявіць, якія выгоды ад такіх паслугаў. Вось Зінгман заявіў, што паставілі ў краіны Афрыкі каля 2000 адзінак беларускай тэхнікі. Калі пералічыць гэта на грошы разам з сервісам, з дадатковымі паслугамі, гэта нават 400 мільёнаў долараў. Але афіцыйна ведаем, што даход, пачынаючы з 2016 па 2020 год ад экспарту ў гэтай краіны, гэтай тэхнікі ўсяго 45 мільёнаў долараў, но ледзьве не ў 10 разоў менш ад лічбы, якая выходзіць ад Зінгмана. Ну так, але тут варта разумець, што Зінгман кажа пра пастаўкі ва ўсе афрыканскія краіны, а мы ўзялі статыстыку толькі ў Зімбабве, гэта асноўны кірунак, куды прадавалася тэхніка. Але чаму такое адрозненне ў лічбах? Тут як бы адна з версій, чаму так адбываецца, гэта тое, што якраз такі гандаль ідзе праз кампаніі ў Дубаі і Гонконгу, і, магчыма, увесь прыбытак асядае менавіта там, таму няма гэта ў экспартнай статыстыцы з Беларусі ў Зімбабве. Спадар Александр, вось увогуле вось гэтыя ўсе маніпуляцыі, гэта ўвесь экспарт, які ідзе праз прыватных нейкіх трэціх асобаў, якія не працуюць у дзяржаўным сектары Беларусі, калі мы кажам пра Зінгмана, альбо працуюць, калі кажам пра Шэймана, прынамсі вось Віктор Шэйман данядаўна кіроўны справамі Лукашэнкі. Гэта ўсё вось ёсць нейкія фактары, якія кажуць, што гэта ініцыятыва Лукашэнкі, каб яны гэтым займаліся, ці гэта вось іхная хутчэй ініцыятыва для таго, каб мець магчымасць мець доступ да гэтых грошай? Ну вот добра было б пачуць адказ ад самого Віктора Шэймана альбо Сергея Шэймана. Мы да іх грукаліся, але яны, на жаль, нам нічога не адказалі. Таму мы не ведаем, як бы, хто быў ініцыятарам стварэння тых жа офшораў, ці это была дамоўленасць у самых высокіх кабінетах, ці это іх была асабістая ініцыятыва. Ну, слова за імі. 128 усяго кампаніяў фігуруе вось у гэтых Pandora Papers, кампаніяў, звязаных з беларусамі. І вы, спадар Александр, таксама ў расследаванні сказалі, што ну вось гэта наша першая гісторыя, якую мы вось прэзентуем публічна. Шмат папераў, шмат дакументаў. Ці чакаць працягу? Так, працяг будзе. Наша наступная гісторыя будзе пра бізнесоўца, набліжанага таксама да беларускіх уладаў, які патрапіў пад еўрапейскія санкцыі. Але прозвішча пакуль не называеце. Так, пакуль не можам назваць. Пакуль не можаце, але я думаю, што гэта будзе сказана ўсё ж такі ў расследаванні, якое зноў-такі з'явіцца на тэлеканале Белсат таксама. Спадар Александр, дзякую вам вялікі за вашу працу, за гэтае надзвычай цікавае і карыснае расследаванне. Александр Ярашевіч, чалец каманды «Давайце разбірацца», быў маім гаспадарства госцем. Сёння для вас у студыі працаваў Вітаўт Ціўчык, наперадзе аб'ектыў з Юліяй Лабанавай. А на развітанне вось яшчэ адна навіна. Выданне «Наша Ніва» паведаміла, што для палізняволенай Марыі Калеснікавай ствараюць асаблівыя ўмовы. Калі Марыю вядуць па калідорах СІЗА, то астатніх заганяюць у асобнае памяшканне, каб ніхто яе не бачыў, а яна на ўвесь калідор крычыць: «Чаму вы хаваеце мяне ад людзей?». Наш сённяшні ролік «Жыве» прысвечаны Марыі Калеснікавай. Іх кайданы і нянавісць разаб'юцца аб нашыя танцы, песні і смех. У Беларусі 21 гадзіна. Час падсумаваць галоўныя падзеі дня ў аб'ектыве. Для вас працуе Юлія Лабанова. Добры вечар.
найвышэйшыя чыноўнікі Беларусі самі заняліся прыкарытным бізнесам, застаючыся чыноўнікамі. Беларусь у архіве Пандоры распавядзем пра найбуйнейшае расследаванне і шэрыя схемы айчынных уладаў. Мясцовыя выбары на год пазней. Што яшчэ зменяць ухваленыя палатай прадстаўнікоў папраўкі? Спешка з папраўкай у Канстытуцыю выклікана акурат тым, што ўладам было нязручна, каб у адным флаконе ішлі мясцовыя выбары і рэферэндум. Правакацыя на мяжы, спыненне дзеяння дамовы аб рэадмісіі з еўразвязам. Як рэжым Лукашэнкі ўзмацняе міграцыйны крызіс? Международное право и стандарты, они существуют. То, что Беларусь не намерена этого соблюдать, это ее не отпускает от обязанностей. Сёння на Белсаце адбылася прэм'ера расследавання ў межах архіву Пандоры. Яно раскрывае шэрыя схемы бізнесу, набліжаных да ўладаў бізнесоўцаў. Журналісты беларускага расследавальніцкага цэнтру, якія робяць праграму «Давайце разбірацца» для нашага тэлеканалу, былі адзінымі ў Беларусі, хто удзельнічаў у шматмесячнай сакрэтнай працы міжнароднай каманды расследавальнікаў. Матэрыял нашых калегаў ужо дасяжны на YouTube-канале Белсату пра глобальнае ж журналісцкае расследаванне дасье Пандоры і беларускі след у матэрыяле Валерыя Руселіка. Больш за 330 палітыкаў і высокапастаўленых чыноўнікаў з больш як 90 краінаў і тэрыторыяў, у тым ліку 35 кіраўнікоў дзяржаваў. Лічбы, якія не могуць не ўражваць. Міжнародны кансорцыум журналісцкіх расследаванняў апублікаваў глобальнае расследаванне таго, як палітыкі і бізнесоўцы літаральна па ўсім свеце выкарыстоўваюць афшорныя схемы, каб сысці ад падаткаў, у тым ліку у дэмакратычных краінах. Мы даследовали каля 12 мільёнаў документаў з 14 розных сервіс-правайдераў. Гаворка пра юрыдычныя фірмы, якія займаюцца стварэннем сакрэтных афшорных рахункаў у розных юрысдыкцыях. У працы, якая вялася 2 гады ва ўмовах сакрэтнасці, узялі ўдзел больш за 600 журналістаў са 117 краінаў свету. Цікава, што сярод 150 медыйных партнёраў расследавання дасье Пандоры ёсць і Белсат, адзін з беларускіх медыяў. Як толькі ў панамскіх дакументах пачалі ўсплываць імёны ўплывовых асобаў з нашай краіны, кіраўнік літоўскага цэнтру журналісцкіх расследаванняў Сіена Шарунас Чарняўскас адразу ж звярнуўся па дапамогу да журналістаў беларускага расследавальніцкага центру, якія робяць на Белсате программу «Давайте разбираться». Почему Belarusian Investigative Center, почему Стась, почему Олесь Ярошевич? Потому что мы уже вместе работали и не раз. Мы уже работали над историями, которые стали одним из мотивов применения санкций против Алексея Алексина и Александра Зайцева. З 27 тысяч кампаніяў, выяўленых у дасье Пандоры, 138 звязаныя з уласнікамі ў Беларусі, у тым ліку топавымі чыноўнікамі. Адна з афшорных схемаў, раскрытая расследавальнікамі, тычыцца карупцыйнай схемы пад выглядам міждзяржаўнага супрацоўніцтва Беларусі і Зімбабве. Як показала уцечка дакументаў ад афшорных правайдераў, выгоду ад гэтага бізнесу, як і ў выпадку з пастаўкамі тэхнікі, маглі атрымліваць не чужыя для беларускай эліты людзі. Александр Зінгман и Сергей Шейман, сын Виктора Шеймана. У снежні 2017 года на Сейшелах яны стварылі кампанію Midlands Goldfields Foundation. Доли были размеркованы 50 на 50. Шейман – доверенное лицо, партнер на протяжении многих лет. Сын – доверенное лицо доверенного лица. То есть это такая семья, очень близкое, тесное окружение, где ты все можешь держать под контролем. Самое основное и беспрецедентное, что мы знайшли зараз, это то, что найвышэйшыя чыноўнікі Беларуси сами занялись прикорытным бизнесом, застаючыся чыноўнікамі і карыстаюцца дзяржаўнымі рычагамі, дзяржаўным апаратам, міждзяржаўнымі дамовамі для того, каб зарабляць себе грошы на свае афшорныя кампаніі альбо сваіх сваякоў. Такія схемы, звяртае ўвагу кіраўнік беларускай групы расследавальнікаў Стась Івашкевіч, вядуць не толькі ў сям'ю Віктора Шеймана, але і яшчэ вышэй, да Віктора Лукашэнкі, старэйшага сына дыктатара. Выраз пра Беларусь мафія-стейт, мафіозная краіна, гэта
гэта быў выраз, по-моему, іспанскай прокуратуры в нейкім зліве ўжо даўным-даўно. Але калі раней мы бачылі, што этой сістэмы ўсе былі доўгатэрміновыя і заточаныя на тое, каб стрыгчы пакрысе, то вось з 2018 года мы бачым проста нешта кшталту урваць напаследак. Івашкевіч упэўнены, што гэткая змена ў апетытах высокапастаўленых беларускіх злодзеяў тлумачыцца тым, што рэжым Лукашэнкі цудоўна разумее, што яму засталося нядоўга. Цалкам расследаванне ўжо цяпер можна паглядзець на YouTube-канале Белсату ў плейлісце «Давайте разбираться». Валер Руселік, Белсат. Беларуская асацыяцыя журналістаў патрабуе неадкладна вызваліць працаўніка камсамольскай правды в Беларусі Геннадзя Мажэйку. У той жа час Міністэрства ўнутраных справаў абвергла інфармацыю ад сваякоў Мажэйкі, што яго затрымалі беларускія спецслужбы ў Маскве. Маўляў, у Расіі журналіст адмовілі ў выездзе ў трэцюю краіну, таму ён вярнуўся ў Беларусь. Ірына Карніенка. Затрыманага журналіста камсамольскай правды в Беларусі Геннадзя Мажэйку падазраюць паводле 2 артыкулаў крымінальнага кодексу: распальвання варожасці і абраза прадстаўніка ўлады. Сёння да Мажэйкі на Акрэсціна упершыню пусцілі адваката. Гражданин Мажейко выехал с территории Беларуси в Российскую Федерацию, где предпринимал попытку вылететь в третью страну. Однако с учетом принятого ранее российскими правоохранительными органами решения о нежелательности пребывания на территории этой страны, правоохранительным органам Российской Федерации было отказано ему в выезде с территории Российской Федерации и предписано убыть с территории данного государства. Насуперак гэтаму расійскія медыа сёння паведамілі, што Мажэйку з Расіі вывезлі нібыта супрацоўнікі КДБ Беларусі. Прэс-сакратар Пуціна Дмітрый Пяскоў заявіў, што нічога не ведае пра затрыманне беларускага журналіста на тэрыторыі Расіі. І дадаў, што Крэмль чакае адмены блакавання камсамольскай правды в Беларусі. Затое у абарону Мажэйкі выступіў Саюз журналістаў Расіі. Затрыманне і ўтрыманне журналіста, якое суправаджаецца татальным маўчаннем адказных сілавых структураў, не можа расцэньвацца інакш, чым ціск на прэсу і пагроза журналісту. Журналіста Геннадзя Мажэйку затрымалі ў ноч з 1 на 2 кастрычніка. Меркаваная прычына затрымання – артыкул пра перастрэлку ў менскай кватэры, у якім аднакласніца айцішніка Андрэя Зельцара дае яму станоўчую характарыстыку. Пасля гэтага быў заблакаваны сайт газеты. Здесь возникает параллель с историей с Катериной Борисевич, которая всего лишь дала информацию о том, что какие обстоятельства были в одном из уголовных дел. И это уже стало поводом для преследования. Акрамя Мажэйкі, паводле тых жа самых артыкулаў, затрымалі яшчэ мінімум 200 чалавек, якія каментавалі перастрэлку ў менскай кватэры. Зрабіць гэта дапамог адмысловы бот, у які некія гэтак званыя неабыякавыя грамадзяне рабілі даносы. Пра гэта заявіў начальнік крымінальнай міліцыі Менску Геннадзь Казакевич. Люди выказывали спачуванне. Люди просили и потребовали оборонить их от таких виртуальных змагароў. Давали нам информацию, что абсолютно нормально, паводле якой мы гэтых негодников знаходзілі. Тэлеграм-канал Губазіку дае спасылку на той самы бот і паведамляе, нібыта ўсяго сілавікам вядомыя імёны 300 каментатараў у Беларусі і 120 каментатараў за межамі краіны. Праваабарончы цэнтр «Весна» называе больш за 110 імёнаў затрыманых. К сожалению, это стало привычным. Государство и власти регулярно нарушают права, право на мирное собрание, право на свободу выражения мнений. И это факт, и это явное нарушение прав человека и национального закона. Паводле «Вясны» праз 72 гадзіны пасля затрымання большасць схопленых за каментары на волю не выйшла. У гэтым спісе і гомельскі валанцёр Ілля Міронаў. Яго затрымалі 30 верасня, верагодна, за пост у Facebook, у якім ён спачуваў родным і блізкім загінулага ў перастрэлцы Андрэя Зельцара. С Ильей нормально все. Условия содержания прежде, как и раньше, были ужасные. А так нормально держится. Паводле праваабаронцы Паўла Сапелкі, улады вельмі дакладна далі зразумець, што адным накшталт генерал-майора Олега Белаконева, які прапанаваў мачыць у сарціры 100 чалавек за аднаго забітага, можна выказваць сваё меркаванне, а іншым не. Ірына Карніенка, Белсат. Хутка, без дыскусіяў і адзінагалосна. На распачатай сёння восеньскай сесіі Палаты прадстаўнікоў яе чальцы зацвердзілі адразу 5 законапраектаў. Галоўны з іх, змены ў Канстытуцыю, прадугледжвае ўвядзенне адзінага дня галасавання і перанос мясцовых выбараў, працягне Ігор Станкевіч.
6-я сесія палаты прадстаўнікоў пачалася стаханаўскімі тэмпамі. За некалькі гадзінаў амаль адзінагалосна без дыскусіяў дэпутаты ўхвалілі 5 законапраектаў і падтрымалі спыненне пагаднення аб рэадмісіі паміж Беларусю і еўразвязам. Хто за гэта прашу галасаваць? Нема парламента, у гэтым якраз і ёсць праблема, і адсюль выцякаюць тыя наступствы, пра якія вы кажаце. І хуткастрэльнасць, і аператыўнасць, і адсутнасць думак. Гэта якраз і ёсць вынік таго, што ў Беларусі ёсць толькі парэшткі, руіны парламентарызму. Законапраект аб зменах у Канстытуцыю прапанаваў асабіста Лукашенка. Для рыхтавання дакументу ў палаце прадстаўнікоў стварылі адмысловую камісію. Абмеркаванне з выбарнікамі праекту закону показала, што абсалютная большасць беларускіх грамадзянаў падтрымлівае гэтыя змяненні. Праект прадугледжвае ўвядзенне адзінага дня галасавання для абрання дэпутатаў палаты прадстаўнікоў і мясцовых саветаў. Пры гэтым мясцовыя выбары з пачатку 2022 года перанесуць на 2023. Законапраект аб зменах у Канстытуцыю ухвалілі адразу абедзве палаты парламенту. Уся гэта спешка з папраўкай у Канстытуцыю выклікана акурат тым, што ўладам было нязручна, каб у адным флаконе ішлі мясцовыя выбары і рэферэндум, як гэта спачатку абмалёўвалася. Таму што як не трубяць там вось на версіі вялікія начальнікі, што яны ўжо перамаглі, што ўсё пад кантролем, насамрэч у іх такога адчування няма. У першым чытанні ухвалілі чарговыя змены ў крымінальны кодекс. За заклікі да санкцый супраць беларускага рэжыму увядуць крымінальную адказнасць з пазбаўленнем волі да 12 гадоў. Ініцыятарам зменаў выступіў дэпутат Белаконіў, які на мінулым тыдні заклікаў забіваць да 100 беларусаў за аднаго забітага КДБшніка. Они действуют вне рамок закона. А мы стараемся все сделать по закону. Тысячи людей сядзяць у турмах у СІЗА і не разумеюць, чаму яны там. Ось зараз пад іх знаходжанне там падводзяць многія артыкулы крымінальнага кодексу. Но ці вырашыць гэта пытанне? Не. На сённяшні дзень, што б яны не прымалі, гэта для міжнароднай супольнасці і для будучыні не мае ніякіх легітымных наступстваў. Сёння ж дэпутаты палаты прадстаўнікоў ухвалілі ў другім чытанні законапраекты аб турызме і кампенсацыі банкаўскіх укладаў. А ў першым чытанні праект закону ў пытаннях жывёльнага свету і геннай інжынерыі. Ігор Станкевич, Белсат. Рэжым Лукашэнкі прыпыняе пагадненне аб рэадмісіі з еўрапейскім звязам. Адпаведны законапраект на пачатку верасня вынес у палаты прадстаўнікоў Лукашэнка як адказ на ўведзеныя санкцыі. Сёння рашэнне ўхвалілі ў першым чытанні. Як гэта адаб'ецца на міграцыйным крызісе, Марыля Дакуцька. Паводле пагаднення аб рэадмісіі з еўразвязам Беларусь мелася прымаць назад сваіх грамадзянаў, а таксама замежнікаў, якія праз яе тэрыторыю незаконна траплялі ў краіны аб'яднанай Еўропы. Оно подробно прописывает те принципы, то есть ту процедуру, по которой осуществляется, то есть сама реадмиссия, да, опять же таки, кто возмещает расходы, в какой срок проходит реадмиссия, да, то есть в отношении кого она может быть использована, да, то есть и опять же таки и обязательства, то есть как запрашивающего государства, так и запрашивающего. У рамках пагаднення існавала фінансаванне Беларусі краінамі еўразвязу ў пытаннях стварэння памежнай матэрыяльна-тэхнічнай базы. Яшчэ раней, з 2001 да 2012 года, у межах праектаў на інтэграванае кіраванне межамі Беларусь атрымала каля 48 мільёнаў еўра. З 2012 агулам каля 15 мільёнаў. Сокращаться вот эти финансовые потоки, помощь, которая будет получать Республика Беларусь, то есть это достаточно уже ощутимо, потому что, то есть эти деньги, да, они использовались и для, то есть подготовки, то есть открытия потенциально учреждений для временного пребывания, то есть мигрантов, да, они там использовались для совершенствования материально-технического оснащения на границе. Нягледзячы на тое, што беларускі рэжым сваё рашэнне аб прыпыненні пагаднення абгрунтоўвае якраз адмовай у фінансаванні, фактычна з лета Беларусь перастала выконваць дамову сама, не прымаючы мігрантаў назад на сваю тэрыторыю. Вопрос и безопасности, вопрос и шатания всей международной системы, потому что, как ни смотри, границы, они существует.
То есть международное право и стандарты, как бы, они существуют. То, что Беларусь не намерена этого соблюдать, это ее как бы не отпускает от обязанностей. Плынь жа мігрантаў з Іраку, Афганістану ды іншых краінаў Азіі і Афрыкі не спыняецца. Толькі заўчора польскія, літоўскія і латвійскія памежнікі агулам зафіксавалі 494 спробы незаконнага пераходу мяжы з Беларусі. Гледачы Белсату дасылаюць фотаздымкі і відэа з мігрантамі з беларускіх гарадоў і памежных зонаў. Гэта ўжо памежная зона, падлабенне. Чуў пра тое ж у раёне Брузгоў. Гэта фота, дзе таксіст прывёз наўпрост недалёка ад лецішча знаёмай адразу 6 чалавек. Вядома, найбольш уразлівымі ў памежным канфлікце застаюцца мігранты, якія сталі вымушанымі закладнікамі рэжыму Лукашэнкі. Такая политика, она сжигает все возможные мосты. И этим, тем более, приближается конец белорусского режима, потому что выживание есть только на одном единственном как бы аспекте, и это кремлевские субсидии. И мы тоже это понимаем, что это недолгосрочно. Тым часам памежная ахова Польшы паведаміла пра чарговую правакацыю на мяжы з боку беларускіх службаў. Польскія памежнікі знайшлі на мяжы ў падляскім ваяводстве муляж выбуховага прыстасавання. Марыля Дакуцька, Белсат. Прэс-сакратар Міністэрства ўнутраных справаў Вольга Чамаданова пакінула сваю пасаду. Цяпер яна працуе ідэолагам. Чамаданова ўзначаліла галоўнае ўпраўленне ідэалагічнай працы і справаў моладзі Менскага гарвыканкаму. Пра змены ў кар'еры яна паведаміла ў тэлеграм-канале МУС. Сёння мой першы дзень у новым статусе. З пасады прэс-сакратара МУС Беларусі я перайшла на дзяржаўную службу ў органы выканаўчай улады. Прэс-сакратаркай Міністэрства ўнутраных справаў Чамаданова працавала амаль 3 гады. Сярод ейных паведамленняў у тэлеграм-канале ведомства допіс пра тое, што забіты сілавікамі Александр Тарайкоўскі спрабаваў кінуць у іх выбуховую прыладу. Публікацыі не выдаленыя дагэтуль, нягледзячы на распаўсюджанае відэа, на якім відаць, што ў руках Тарайкоўскага нічога не было. Пасля забойства Романа Бандарэнкі на плошчы Пераменаў летась у лістападзе Чамаданова акрэсліла здарэнне дваравым канфліктам, а людзей, якія збілі Бандарэнку, яна назвала, цытата, «неабыякавымі грамадзянамі, што спрабавалі аднавіць парадак». Беларусы змогуць прышчапіцца вакцынамі Pfizer і AstraZeneca, аднак прышчэпка будзе платнай, у адрозненне ад даступных цяпер расійскага Спутника В і кітайскай Sinopharm. Пра гэта заявіў міністр аховы здароўя Дмітрый Пеневіч. Паводле Міністэрства аховы здароўя, на гэты момант у Беларусі поўны курс вакцынацыі прайшлі больш за 1,5 мільёна чалавек. Першую дозу атрымалі больш за 2 мільёны. Амаль 100% пацыентаў у цяжкім стане ў ковідных аддзяленнях не прышчэпленыя. Між тым стала вядома, што напярэдадні матча з Эстоніяй у рамках адбору на чэмпіянат свету са складу беларускай футбольнай зборнай выведзена 9 гульцоў. Коронавірус выявілі у галоўнага трэнера футбольнай зборнай Георгія Кондратьева. У Швецыі і Нарвегіі распачаўся Нобелеўскі тыдзень і ўжо прысудзілі першую прэмію ў галіне медыцыны. Да чацвярга ўганараваць маюць навукоўцаў у галіне фізікі і хіміі, а таксама пісьменнікаў. Лаўрэата прэміі міру абвесцяць у нарвежскім Осла ў пятніцу, і тут ёсць пэўная інтрыга для беларусаў. Адной з імаверных лаўрэатак нарвежскія эксперты называюць Святлану Ціхановскую. Нобелевскай прэміяй у галіне медыцыны і фізіялогіі за вывучэнне рэакцыі арганізму на тэмпературу адзначылі навукоўцаў Дэвіда Джуліуса і Ардема Патапутьяна. Яны ў свой час адкрылі малекулы-рэцэптары, якія запускаюць біяхімічныя рэакцыі, што прыводзяць да адчуванняў цяпла, холаду ці дотыкаў. Уявіце, што вы ідзеце басанож па полі летняй раніцай. Вы можаце адчуць цяпло сонца, прахалоду ранішняй расы, ласкавы летні ветрык і тонкую тэкстуру травы пад нагамі. Гэтыя ўражанні ад тэмпературы, дотыку і руху пачуцці заснаваныя на саматычных адчуваннях. Заўтра таксама стане вядомы уладальнік прэміі ў галіне фізікі, у сераду хіміі, у чацвер літаратуры. Лаўрэата прэміі міру, адной з самых прэстыжных узнагародаў у свеце, абвесцяць у нарвежскім Осла ў пятніцу.
Прэтэндэнтаў на гэтую прэмію 329, 95 з іх арганізацыі. Крыніцы паведамляюць, што на Нобелеўскую прэмію міру вылучаныя ў тым ліку былы працаўнік Агентства нацыянальнай бяспекі США Эдвард Сноуден, заснавальнік Wikileaks Джуліан Асанж, экаактывістка Грэта Тунберг і лідарка беларускай дэмакратычнай супольнасці Святлана Ціханоўская. Паводле нарвежскіх экспертаў, у Святланы Ціханоўскай вялікія шансы быць уганараванай прэміяй міру сёлета. Клімат, Ємен і Білорусь – три фаворити, годні сьогоднішньої премії міру. І другі кандидат, які, на мою думку, мае вялікія шансы ў гэтым годзе, Святлана Ціханоўская, лідар беларускай апазіцыі. Яна ўзначаліла масавы мірны пратэст супраць беларускага дыктатара. Таксама на прэмію міру намінаваныя беларускі Марыя Калеснікава і Вераніка Цапкала. Нобелеўская прэмія 2021 года прадугледжвае ўзнагароджванне памерам 10 мільёнаў шведскіх кронаў. Гэта каля 1 мільёна 100 тысячаў долараў США. Цырымонія ўручэння Нобелеўскай прэміі міру пакуль запланаваная на снежань, але канчатковае рашэнне аб яе правядзення, улічваючы пандэмію каранавіруса, будзе прынятае ў сярэдзіне кастрычніка. Уладзімір Старыковіч, Белсат. Прыход сілавікоў у мінскую кватэру, што скончыўся стралянінай і 2 смерцямі. Айцішніка Андрэя Зельцара ды працаўніка КДБ выклікаў у грамадстве у тым ліку дыскусіі пра метады барацьбы з рэжымам Лукашэнкі. Уласна, гэтай тэме прысвечанае новае выданне праграмы «Размова Цыганкова». Глядзіце праз імгненне. У аб'ектыве гэта былі ўсе навіны, больш інфармацыі шукайце ў нашым тэлеграм-канале, сацыяльных сетках і прыкладанні Белсат Ньюс. Заблакаваць яго немагчыма. Заставайцеся разам з намі.